Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие братья и сестры, интенция этой святой мши наступная. Дякуем Пану Богу за молитовные группы в нашем костеле. Молимся в интенции членов Ружо Маті Божої Острабрамської, Маті Божої з Люрд, Маті Божої з Каплерної, за їх сім'ї, за хворих членів з цих ружов об худшейшем виздоровленні. А так само просим Божого володарства для померлих членів живого ружанця. Божої ласки, опеки Матки Божої, Ейцан Фабіяна, даров Духа Святого, здоров'я для Юрія Стрига і Софії Леончик з нагоди Дня народження. Божого благословления, опеки Панны Марии, заступництва нашего слуги Божого Отца Фабіяна, даров Духа и здоровья для Ганны Бучинской з нагоди Дня народження Паняня. Віншую вас, нехай Боженька благословляє. Дякую вам за ваше служение при нашем костеле, это вельми важно. Вот, это оставляти, кажуть, да. Божої ласки, виздоровлення для Едуарда, даров Духа Святого для лекарів. Божьей милосердности и володарства Божьего для Ядвиги Супранович у 40-ю годовину смерти, Юзефа, Яна, Павла, Марии, Амелии, Петра для Георгия Бучко, Якова Громыки, Янины Троцяк, Анатолия Ждановича, Геннадия Марии Ивана Амельяновича, для Алены Дубовой, для Эдуарда Войнича у 4-ю годовину смерти, для померлой Татьяны. А как зложить эту достойно, эту наисвятейшую ахвяру, перепросим Бога за все наши грехи. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятбанием. Моя вина, моя вина, моя великая вина. Всяшу наисвятейшую за все. Усіх анgelов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наша. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей.
грехи свету, прими моление наше, яки сядешь, праворожайца, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Аминь. Молимся. Всемогутный, вечный Боже, приведи нас до уделу радости небесной, как мы, як покорная паства, дошли до Твоего володарства, куды раней пришел наш переможный пастырь, який с Тобою живей володарить у едности Духа Святого, Бог, празуче веки вечные. Аминь. Стойте, коли ласка. Читание книги Деяў апостолаў. У дзень Пятидесятницы устаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Няхай кожны дом Ізраіля цвёрда ведае, што гэтага Езуса, якога вы ўкрыжавалі, Бог зрабіў і панам, і месіяй». Калі ж пачулі гэта, змягчыла сэрца іхняе, і яны сказалі Пятру і астатнім апосталам: «Што нам рабіць, браты?» – сказаў ім Пётр. «Пакайцеся, і няхай кожны з вас ахрысціцца ў імя Езуса Хрыста дзеля адпушчэння грахоў вашых і атрымае дар Духа Святога. Бо вам належыць абяцання і дзецям вашым, і ўсім тым, хто далёка, каго толькі пакліча Пан Бог наш». І многімі іншымі словамі ён сведчыў і навучаў, кажучы: «Ратуйцеся ад гэтага паступнага пакалення». Тыя ж, хто прыняў слова ягонае, ахрысціліся, і далучылася ў гэты дзень да іх каля 3000 душ. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Пан мой пастыр, ні ў чым не буду мець нястачы. І он дазваляе спачываць мне на зялёных пашах. Да водаў спакойных вядзе мяне, ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой
Читание першего послания святого апостола Петра, умилованные. «Коли чините добро и терпите, то маете ласку у Бога. Бо вы для того покликаны, бо и Христос терпел за вас, покидаючи вам приклад, как вы и шли следом за им. И он не учинил ніякого граху, и не было подману в устных ягоных. И он, коли ему злословили, не злословил в отказ, коли терпел, не погрожал, але доверял себе тому, кто судит справедливо. И он сам у своим теле узнес грехи наши на древо, как мы, позбывшися грехов, жили деле справедливости. Ранами его вы оздоровлены. Бо вы были, як овечки, что заблукали, але теперь вы вернулись до пастора и оховника душ ваших». Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я добрый пастырь, кажа Пан, и ведаю овечек моих, а мои ведают мяне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Єсус сказав: «Сапраўды, кажу вам, хто ўваходзіць не праз браму на авечы двор, але залазіць інакш, той злодзей і злачынец. А хто ўваходзіць праз браму, той пастыр авечак. Брамнік яму адчыняе, і авечкі слухаюцца голасу ягонага. Кліча сваіх авечак па імені і выводзіць іх. А калі і ўсіх выведзе, ідзе перад імі, і авечкі ідуць за ім, бо ведаюць ягоны голас. За чужым не ідуць, але ўцякаюць ад яго, бо не ведаюць голасу чужых». Такую прыпаведь сказаў ім Езус, але яны не зразумелі, што ён казаў ім. Езус зноў сказаў: «Сапраўды, кажу вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх прыходзіць перада мною, гэта злодзеі і злачынцы. Авечкі не паслухалі іх. Я брама. Калі хто войдзе праз мяне, будзе збаўлены, войдзе і выйдзе, і знойдзе пашу. Злодзей прыходзіць дзеля таго, каб красці, забіваць і нішчыць. Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ў дастатку». Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка. Дзякую. Дарагія браты і сёстры, сёння нядзеля добрага пастыра, якая была установлена яшчэ папам Бенедыктам XVI. Гэтая нядзеля мае асаблівае значэнне для нашага касцёла. Напэўна, усе мы добра разумеем і бачым часамі выявы, дзе Христос, выява Христа, добрага пастара, які нясе на сабе авечку, якая заблудзілася. І добра разумеем, што Христос добры пастыр наш, это перш за ўсё. Але калі сёння пачытаем Евангелія, мы бачым, што Христос гаворыць вельмі такія цікавыя словы: «Я брама». «Я брама». І далей гаворыць: «Кожны, хто ўваходзіць праз гэтую браму, кажа так: сапраўды, кажу вам, хто ўваходзіць не праз браму на авечы двор, той залазіць інакш. І той злодзей і злачынец». Далей кажа: «Сапраўды, кажу вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх прыходзілі перада мною, это злодзеі і злачынцы. Я брама. Калі хто войдзе праз мяне, будзе збаўлены, войдзе, выйдзе і знойдзе пашу».
То есть Христос сказал ясно: «Я брама». И нават Ён сказал: «Я брамник». Тоже так само. Я отчиняю, я допомагаю увайсці. Можна сказаць таксама, што Ён пастыр, бо мы ўсе ідём за Христом, наследуем Яго. Кажа: «Авечкі чуюць мой голас». Мы чуем голас Євангелія, чуем голас Єсуса Христа, чуем гэты голас праз Божую ласку. Але перш за ўсё я брама. Што гэта значыць брама? То есть не можна увайсці ў нябеснае валадарства толькі не через Христа, з Христом і праз Христа. То есть іншага шляху для нас нема. І мы, як хрысціяне, у гэта верым. Гэта наша вера, гэта аснова нашай веры. Калі мы паглядзім на вось гэты асаблівы час, які называецца час великаноцны, великодны час, што гэты час ясна паказвае нам вось эту ўсю сітуацыю нашай веры. Есть час Вялікага посту, калі мы, як хрысціяне, робім рахунак сумлення, чынім пакаянне, бо так Христос заклікаў: «Пакайцеся і паверце ў Євангеліе». Мы гэта чынім у час Вялікага посту. Спавядаемся, ачышчаемся ад грахоў, ад правінаў. Вельмі важна, як я чуў з вуснаў многіх экзарцыстаў, вельмі важна добра спавядацца з усіх грахоў, не паверхнасна. А рабіў, рабіў нешта там, але канкрэтны грэх трэба вызнаваць, бо д'ябал, зло замацоўваецца да чалавека не толькі для цела ці толькі для душы, а ввогуле да чалавека, бо зло, мы памятаем, што оно нішчыць не толькі цела, але нішчыць душу, то есть усяго чалавека інтэгральнага, усяго чалавека нішчыць. Праз грэх, які чалавек не хоча вызнаваць, бо чалавек, калі не вызнае граха, ён мае нейкую асалоду ў гэтым граху. Можа быць, гэта невызнанне граха з-за боязні, можа, гэта невызнанне граха, просто забываецца пра гэты грэх, бо таксама памяць д'ябал можа забіраць у пэўную хвіліну чалавеку. Чалавек павінен Поэтому мы гаворым, трэба добра падрыхтавацца да споведзі, трэба зрабіць добры рахунак сумлення перад споведдзю, каб спавядацца, маліць Духа Святога, каб Дух Святы дапамог нам успомніць, прыпомніць і вызнаць усе грахі тут. І не толькі памяць патрэбна, але патрэбна таксама смеласць, каб вызнаць усе грахі для чалавека. І вось калі чалавек вызнае усе грахі, якія ён мае, якія б яны не былі, якія б не былі гэтыя грахі, ён павінен, тады д'ябал тады вось гэтая нітачка, сувязь з д'яблам разрываецца ў чалавека. То есть не мае нічога супольнага з гэтым чалавекам. А так тыя всякія, ведаеце, ўсё, што не есть, яно трымаецца, бо чалавек мае упадабанне ў гэтым, поэтому д'ябал трымаецца у тым ці іншым накірунку. Это не значыць, што чалавек не папоўніць ужо больш гэтага граха, можа папоўніць. Але добры рахунак сумлення, вызнанне грахоў, гэта таксама ў нейкім... Мы адрываем усе карэнні з д'яблам. То есть д'ябал не можа, можам сказаць, закараніцца, ужыцца, прыжыцца пры гэтым. То есть чалавек можа папаўняць гэты грэх, але гэты грэх не мае той разрушительнай, як кажуць, ці разбуральнай сілы ў чалавеку, калі чалавек яго вызнае. Не мае разбуральнай сілы, якую мае грэх, якую мае прывычка, грахоўная прывычка асаблівым чынам. Поэтому, дарагія браты і сёстры, гэта вельмі важна. Вось час Вялікага посту дае нам такую магчымасць выканаць гэты заклік Jesуса Христа, які ён гаворыць, бо немагчыма па-іншаму перайсці праз браму, якім ёсць Jesús Христос. Мы даходзім да гэтай брамы, але мы павінны быць ачышчаны. І калі Христос нам адчыняе гэту браму, напрыклад, праз сакрамент споведзі, мы гаворым: «Христос уваскрос». Гэта вось хвіліна ў час, у дзень уваскрашэння Jesúsa Христа. Перад намі брама адчыняецца. Мы уваходзім і гаворым сапраўды
уваскрос. Вось гэта сапраўды, знаеце, кажуць, гэтыя два словы, першыя і другія два словы, яны не толькі маюць нейкае значэнне, але мы павінны усвядоміць сабе, якое яны значэнне. Заклік, як бы першая частка хоча, каб мы усвядомілі, што Христос уваскрос, а другая частка гэта, каб мы пацвердзілі. Ці верыш ты ў мяне? Пытаецца Христос не адзін раз у тых людзей, якія прыходзілі і прасілі нейкай ласкі ад Яго. Так, Пане, веру. Это значыць, а цяпер мы гаворым, Христос уваскрос. І так, Пане, веру, гэта сапраўды уваскрос. Ось святы Павел, я неаднаразова паўтараю, гаворыць і піша такія словы: калі б Христос не уваскрос, наша вера бы была дарэмнай. Мы пацвярджаем гэтую веру. Падчас вось асабліва першы тыдзень у актаве велікодным мы пацвярджаем гэтую веру. Так, Пане, мы верым. Мы распачынаем дзеянне апосталаў. Поэтому вельмі карысна, дарагія браты і сёстры, на працягу велікоднага часу, велікоднага, то есть ад дня Уваскресення Христа да Пятидесятницы, вельмі добра прачытаць дзеянне святых апосталаў. І асабліва з Євангелія, калі вось тая частка ад Уваскресення Христа да ўшэсця Христа, ось гэтыя часткі Євангелія ўчытаць заўсёды, вось ад Уваскресення да ўшэсця Христа, вось гэта чытаць у гэты перыяд, каб разважаць, паглыбляць у сабе веру, каб такім чынам закараняцца, бо помнім, што Христос брама, не хто іншы, але Христос брама. Не чалавек нейкі там брамаю з'яўляецца, не праз чалавека мы ўваходзім у валадарства нябеснае, але толькі праз Христа, дзякуючы Христу, дзякуючы ласцы Христа, Христовага уваскресення, смерці, пакутаў, смерці і ўваскресення. Вось гэтая ласка, якая нам адчыняе брамы нябеснага валадарства. Мы вось гэта павінны моцна памятаць, не глядзець на асобу нейкага чалавека, ці святара, ці яшчэ каго-то. Вось ласка Христа. Так, ёсць людзі, якія вядуць, яны як бы з'яўляюцца пастарам, на ўзор пастара, бо яны вядуць. Христос таксама гаварыў пра фарысеяў, кніжнікаў, кажа: слухайце, што яны гавораць вам, слухайце, але дрэнных спраў, тое, што робяць, не паўтарайце, бо вельмі часта яны робяць не так, як патрэба, і мы павінны гэта чыніць. Таксама, дарагія браты і сёстры, мы ведаем дасканала, што ўсе людзі недасканалыя, і гэта мы бачым, і нам, як кажуць, нас асабліва у розных часах, у розных парафіях такое адбываецца, што там недарэчнасці нейкія, а вось гэта не так, а гэта так, а гэты святар не такі, а гэта не так, гэта не так, гэта. Христос ясна сказаў: слухайце, але калі вы бачыце, што гэта нешта неправільна, нешта не згодна з Евангеліем, не паўтарайце гэтых спраў іхніх, але слухайце. Вось пагэтаму мы павінны слухаць голасу Езуса Христа, мы яго слухаем. То есть мы павінны засяродзіцца, што мы перш за ўсё паверылі ў Христа. Мы паверылі, што толькі праз Христа можам атрымаць збаўленне, бо через іншых не можам атрымаць збаўленне. Але толькі праз Христа можам атрымаць збаўленне. Калі у касцёле мы прыходзім і у імя Христа мы бачым сакраманты, бо сакраманты установленыя Христом, яны дадзеныя апосталам. Бачым христовыя апосталы таксама не былі там уже супер нейкія героі, там, як іх называюць, спандермены, і хто яшчэ там быў, батмены, там ось гэтыя розныя. Это не былі вось нейкія супергероі, у якіх была надзвычайная нейкая сіла. Это людзі, якія таксама праходзілі узрастанне ў веры. Узрастанне ў веры. Паглядзіце, як яны праходзілі гэта ўзрастанне ў веры. Поэтому я говорю, вельмі карысна пачытаць дзеі святых апосталаў, паглядзець, насколькі гэта вера ішла. Вось хвіліна ад смерці ўваскрэшэння прачытаць. Паглядзіце, што з імі рабілася, з гэтымі апосталамі, як яны разбягаліся,
сярод 12 нават быў такі, некалькі прадацеляў было, нават святы Пётр, той, які быў абраны потом на асаблівую місію, таксама адрокся ад Езуса Хрыста. Поэтому мы бачым, што, але ім Христос гаворыць, вы адпускайце грахі, вы адпускайце грахі. Каму будуць адпушчаны, таму і будуць адпушчаны, на кім затрымаюцца, на тым будуць затрыманыя. Вы адпускайце, даю вам ключы валадарства нябеснага. Сколькі пакоры трэба часамі чалавеку перажыць у гэтым. Вось не падабаецца гэты чалавек, а трэба да споведзі схадзіць. І нікуды не дзенешся, да. Вось тут праблема бывае, да. Во гэты больш падабаецца, гэты менш падабаецца. Прыйшоў, паспавядаўся, падабаецца, не падабаецца, пачуў слово, я табе адпускаю грахі ў імя Отца і Сына і Духа. Сказаў хвала Христу і пайшоў. І кажуць, не звяртаць увагу, падабанне, непадабанне. Бо Христос так сказаў. То есть мы не павінны, не павінен чалавек, ці нават я не павінен думаць, вот гэты ксёндз не падабаецца, к яму не пайду, а трэба старацца жыць згодна з вераю, згодна з Божымі прыказамі, бо кожны грэх цяжкі можа зацягнуць чалавека у пекла. Кожны грэх цяжкі. Гэта мы павінны баяцца больш граха, чым людзей. Дарагія браты і сёстры, больш граха, чым людзей. Гэта важна. І далей бачым, Христос як вядзе і сваіх вучняў, і нас вядзе праз святы праводзіць праз час велікодны, у якім мы зараз знаходзімся, узмацняе нас у веры, узмацняе веры у тое, што Ён ёсць у найсвяцейшым сакраменце. Хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае. Вось ён гаворыць, гэта умова увайсці ў нябеснае валадарства. Сёння гаворыць пра браму, якой з'яўляецца ёй, то есть слухаць яго трэба, слухаць яго вучэння, не глядзець на гараскопы, не глядзець на там яшчэ не іншае, можа вось тут яны гавораць праўду, а можа вось там нейкая там ось пагадала не так, ці пагадаў не так, табе расказаў усю правду, ён гаворыць праўду, ён моліцца, ён знак крыжа, ці яна знак крыжа робіць, ці яшчэ што, яна яшчэ вось белая магія, чорная магія, зялёная магія, і там яшчэ якая-то магія бывае, розавая магія, розавыя ачкі адзенуць, і чалавек думае, зараз нешта будзе, так, гэта інтарэснае, а потом куды папаў, як знімуцца гэтыя ачкі, не ведае, ай-яй-яй-яй-яй. Поэтому, дарагія браты і сёстры, Христос гаворыць пра сябе, кажа вось пра сябе, я брама, не глядзіце на гэта, глядзіце на мяне. Таксама вось чытаў такія сведчанні пра Езуса Хрыста чалавек, які цяжка быў хворы, гаворыць, я чытаў Святое Пісанне, я паверыў у словы Езуса Хрыста, дзе паверыў Богу, што Ён збаўляе, Ён аздараўляе, Ён дае ўсё гэта, паверыў, даверыўся. Паглядзіце, чаму Христос гаворыць вельмі часта, калі прасілі ў яго аздараўлення? Ты верыш, што я табе гэта... Людзі казалі веру. А цяпер можам сказаць, як мы верым у тое, што Христос можа з намі учыніць вялікую Божую ласку. Поэтому Ён нас узмацняе ў веру, узмацняе у тых сакраментах, якія Ён гаворыць, тут Божая ласка. Тут Божая ласка. Поэтому гэтай Божай ласкай мы павінны якраз заходзіць. Бо глядзіце, злодзеі, як часамі, што там споведь, што там камунія, а там у нас тоже камунія, у нас тоже споведь есть. Слухаю часамі, гаворыць, вось там мы тоже там прычасце прымаем. Якое, говорю, прычасце вы там прымаеце? Асабліва ў сектах. Говорю, хто вам там раздае тыя прычасце? Нават каб 1000 было людзей, сколькі б яны не гаварылі, не вымаўлялі слоў Езуса Хрыста перад хлебам, дастаткова трэба, каб быў святар все равно. Чалавек пасведчыць так, як было ад пачатку, ад Езуса Хрыста, ад апосталаў і да сённяшняга дня. А там кожны сябе можа называць, як сабе хоча. А ці верыце вы ў Хрыста? Не, там Христос, там только образ Христа. Конечно, там только образ Христа, там Христа нема. Там Христа нема. Поэтому многія прыходзяць і зводзяць нават пад імем Ісуса Христа, будуць зводзіць вас, але не ідзіце, гаворыць,
за ім. Не ідзіце, тут многія скажуць, вот тут, і кажется, ну все, вось яны жывуць справядліва, вось, але яны не прызнаюць споведзі, але не прызнаюць найсвяцейшага сакрамента, але не прызнаюць таго, што Христос вучыў, дзе ясна напісана, а не прызнаюць асаблівай пашаны Маткі Божай, але яшчэ што-нибудь, а ў Бібліі гэта ясна напісана. Поэтому, дорогие браты и сестры, мы не павінны блукаць у цемры і лазіць через стенкі, каб увайсці ў валадарства, бо абзывае, кажа Христос пра такіх, гэта злодзеі толькі лазіць так. І яны, адпаведна, будуць пакараныя і выгнаныя. Вось, час такі ідзе, час прыгожы, час, які рыхтуе нас, паважаныя, да вялікага свята, вялікага узрушэння унутранага, якое называецца спасланне Духа Святога. Это адно з такіх вялікіх святаў, нават мае значэнне, другаснае значэнне пасля пасхальнага свята, пасля свята Воскресення Jesúsa Христа, пасля Пасхі. Это дзень спаслання Духа Святога, які нам дапамагае прыжыцца, ужыцца, з'яднацца з нашай верай, выпаліць усякае зло з нашых сэрцаў. Вось гэта свята вялікае. Поэтому Христос на працягу гэтага перыяда, велікоднага перыяда, рыхтуе нас, каб мы прынялі Духа Святога, каб мы мужна вызнавалі Jesúsa Христа і ішлі праз браму, адчынялі, каб была гэта брама нам адчыненая, каб мы увайшлі, выйшлі і знайшлі належную пашу. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога. У гэты дзень, поўны хвалы і радасці для ўсяго Касцёла, у пакорнай і даверлівай малітве узнесём да ўваскрослага Пана нашыя просьбы. Хадзі, чытай. Молься за святый костел, каб усе его верники жили, як належать Божьим детям. Тебе просим. Молься за усіх християнских супольностей, каб яднала их одна вера и любовь до воскреслого Пана. Тебе просим. Молися за людей, які вирішають лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на усталяванне трывалага спакою. Тебе просим. Молимся за молодых людей, якія Христос кліче пайсці за ім,
каб яны даверыліся свайму пану і збаўцу, Цябе просім. Молімся за хворых і самотных людзей, каб яны не згублялі веру і не ўпадалі ў роспач, Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважыць у нашым жыцці прысутнасць воскреслага Пана. Цябе просім. Дзякуем пану Богу за малітоўныя групы ў нашым касцёле і молімся ў інтэнцыі членаў ружаў Маці Божай Востра-Брамскай, Маці Божай з Люрд, Маці Божай Шкаплернай за іх сем'і, за хворых членаў з гэтых ружаў аб хутчэйшым выздараўленні, а таксама просім Божага валадарства для памерлых членаў жывога ружанца. Цябе просім. Божай ласкі, апекі панны Марыі Фабіяна, дароў Духа Святога і здароўя для Юрыя Стрыга і Софьі Леончык з нагоды дня нараджэння, Цябе просім. Божага благаслаўлення, апекі панны Марыі, заступніцтва слугі Божага Айца Фабіяна, дароў Духа Святога і здароўя для Ганны Бычынскай з нагоды дня нараджэння, Цябе просім. Божай ласкі, выздараўлення для Эдуарда, дароў Духа Святога для лекараў, Цябе просім. Божай міласэрнасці, валадарства Божага для Ядвігі Супрановіч, Юзафа, Яна, Паўла, Марыі, Амелі, Петра, для Георгія Будзько, Якава Грамыкі, Яніны Трацяк, Анатолія Ждановича, Геннадія, Марыі Івана Амельяновичаў, для Алены Дубай, для Эдуарда Войніча, для Тацяны. Цябе просім. Малюся і акунаю ў сэрцы найсвяцейшага Збавіцеля людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, цяжка невылячальна хворых. Цябе просім. І благаслаўлення Божага для ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашыя малітвы, якія мы ўзносім да Цябе за ўсё чалавецтва, адкупленае крывёй Твайго Сына, каб мы ўсе маглі радавацца хвалё Васкрасення праз Хрыста Пана нашага. Сядайце. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру
Приняв Бога и Отец Всемогутный. Пане наш Боже, учини, каб ми завсёды дякували Табе, складаючи гэтую пасхальную ахвяру. Нехай няспынна дзень ласки и откупления станет для нас крыницей вечной радости. Праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с духом Твоим У гору серці. узносим и до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Однако это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, праз ахвяру свайго цела на крыжы, Ён завяршыў ахвяры старога запавету і, аддаючы сябе дзеля нашага збавлення, сам стаў святарогом, алтаром і ягнём ахвярным. Таму откупленное чалавецтва ва ўсім свеце радуецца воскресенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна склікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо пра Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таємниця веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присцілення. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоєго Сина, а так само Його чудовне воскресіння в небовшесті, і чекаючи от другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костёла и прими его, як ахвяру, якою Ты пожадав быть умилостивлены. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперв з Найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами Твоими, славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Габриэлем, святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном и всеми святыми, про заступництво яких мы сподяемся на Твою неостомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугою Твоим папам нашим Львом XIV, біскупом нашим Юзефом, с усіми біскупами, всім духовенством и всім народом Тобою откупленным. Будь милостивый да прочь, Бог, этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Ойче, ласкаво з'єднай с собой всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер и всіх, кто в ласці Твоей дошел з этого свету, милостиво прими владарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале, праз Христа, Пана наша, праз якого дорвеш свет, усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, изъявляемся, тому осмеливаемся казать. Ой, наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсюди вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Богородице,
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Тіло Христа нехай заховає мені на життя вічне. Амин.
Боже, добрый пастырь, глянь ласкаво на твой статок, приведи на вечную пашу твоих овечек, яких ты откупил каштовною кров'ю твоего сына, який живе, и володарить навеки вечные. Святый Арханёле Михалия, бережи нас у змаганні. Будь нам обороной, супроть спокусов и пасток злого духа. Нехай яго знищить пан Бог, а ты, князю войска небесного, моцою Божою, скинь у пекло сатану и інших злих духов, які на згубу душу служать во свете. Сядьте, коли ласка, дорогие браты и сестры. Есть такий зворот до духовенства и верников Минско-Могилевской архидиоцезии на неделю доброго пастора, нашего арцибискупа Юзефа Станевского, митрополита Минско-Могилевского. Поважанные браты у святарстве Христовом, дорогие браты и сестры, кожный год у четвертая Великодная неделя приходит до нас як асаблівы дзень, дзень добрага пастора. У гэты дзень касцёл ва ўсім свеце ўзносіць малітвы аб новых пакліканнях, просячы Пана, каб ён дакрануўся да маладых сэрцаў і запаліў іх жаданне служыць яму і людзям. Гэтая малітва наш давер Богу, які ніколі не пакідае свайго статку. Сёння, у нядзелю добрага пастара, мы распачынаем у нашай архідыяцэзіі штогадовую ініцыятыву «Дар сэрца для парафіі ў патрэбе», якая будзе трываць да свята перамянення Пана 6 жніўня. Гэта не проста акцыя, гэта шлях братэрства, знак таго, што мы сапраўды з'яўляемся адной сям'ёй, у якой ніхто не застаецца сам-насам са сваімі цяжкасцямі. Мэта гэтай ініцыятывы падтрымаць парафіі святароў, якім цяжка самастойна забяспечыць усе патрэбы душпастырскай дзейнасці, рэалізацыю праектаў і бягучыя выдаткі. Гэта наш супольны адказ на заклік Евангелія «Насіце цяжары адзін аднаго». У мінулым годзе вы, дарагія вернікі, ахвяравалі 64 750 рублёў 10 копеек. Гэта не проста лічба, гэта сведчанне вашай любові да касцёла. Дзякуючы вашай шчодрасці мы ўжо бачым плён у працах, якія вядуцца. Замена агароджаў у Мсціслаўі, замена дзвярэй і вокнаў у Крычаве, набыццё газавага катла для парафіі да парафіяльнага дома ў Бабруйску, упарадковваецца дакументацыя на парафіяльныя будынкі ў Мсціслаўлі і Магілёўскай парафіі святога Антонія, аказана падтрымка душпастырству дзяцей і моладзі ў парафіі святога Антонія ў Магілёве. Аплачваюцца камунальныя паслугі ў малаколькасных парафіях. Арганізавана дапамога ў даездах святароў да душпастырскіх пунктаў і шмат іншых патрэбных спраў. Сёлета мы зноў запрашаем вас далучыцца да гэтай прыгожай справы. Кожная ахвяра, вялікая ці маленькая, становіцца зернем, з якой вырастае дабро. Скласці ахвяраванне можна ў адмысловую скарбонку у парафіяльным касцёле або онлайн праз QR-код і АРИП. Ці ЕРИП, да. Дорогие браты и сестры, дякую вам за вашу шчодрасць, за вашу веру, за ваш давер Богу і касцёлу. Нехай добры пастыр благаславіць кожнага з вас і адудзячыць 100-разова. Памятайце, касцёл – гэта сям'я сем'яў. Касцёл Мінска-Магілёўскі – гэта мы разам. І мы разам несём адказнасць за яго сёння ў яго будучыню. На ўдзел у ініцыятыве «Дар сэрцаў» для парафіі у патрэбе і на малітву аб новых і святых пакліканняў да святарства і манаскага жыцця ўдзяляю вам сваё пастырскае благаслаўленне в імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. Паважаныя, у нас там стаіць эта скарбонка, і радам стаіць картачка «Дар сэрцаў». Это скарбонка карытасаўская,
мы там будем собирать гэтыя ахвяраванні до 6 жніўня. Калі ласка, хто надумаецца, хто натхнеўны будзе на працягу гэтага часу, можа злажыць нейкае ахвяраванне туды ў скарбонку. 29 красавіка серада свята святой Кацярыны Сіенскай, панны і доктара касцёла, апякункі Еўропы. 1 мая, пятніца, ўспамін святога Юзафа Рамесніка. Падчас святой імшы на 19 гадзін аднайменная ружа аднаўляе свае абяцанні. На гэты дзень арцыбіскуп Юзаф Станеўскі ўдзяліў дыспенсію ад абавязку ўстрымання ад спажывання мясных страў усім вернікам Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, а таксама ўсім, хто гэты дзень будзе знаходзіцца на тэрыторыі архідыяцэзіі. Хто будзе карыстацца гэтай дыспенсіяй, арцыбіскуп заахвочвае да малітвы ў інтэнцыях святога Айца. Я вас хочу патлумачыць. Это пятница, начнутся там приезды, выходный день, тем больше, это, знаете, уже лишний грех нікому не потрібен. І як я завжди говорю, бо була п'ятниця, з'їла кусок м'яса чи з'їв кусок м'яса, бо діти приїхали, да. Бо не було чого зготувати. Поэтому біскуп дає диспенсу. Що це значить? Коли хочеш соблюдати п'ятницю, то соблюдай п'ятницю, не проблема. А коли нема магчымасці, ну, значить, карыстаемся з диспенси. Карыстаемся з диспенси гэтай, то есть біскуп дазваляе. То есть это не значит, что обовязково усім уже зараз, хоп, паляндвіцу і резать яе, да. Не, ну не обовязково. Хочешь соблюдать пятницу, на здоровье, кажуть. Это есть, и калі ласка, это справа добрая. Не можешь, калі ласка, але за гэта помолися в интенции святого Айца там. Ой же наш, здравость Мария. Вот так. То же самое, как приедут, скажите, алло, ребят, ну сегодня пятница, але нам есть диспенса, вот помолимся. Ой, еще раз поевангелизовать можно детей. Научить их молиться, ой же наш, здравость Мария, да. Видите, это все робится интересно, да. Так. 2 мая, субота, успамін святого Атаназія, біскупа і доктара касцёла. На гэтым тыдні прыпадае першая пятніца і першая субота месяца. Першая пятніца у нас ёсць у першую пятніцу малітвы да сэрца Езуса. Калі ласка, запрашаю, аж о 18 гадзіне на гэтыя малітвы. Але таксама о 15:00 у нас ёсць малітва у капліцы Найсвяцейшага сэрца Збаўцы, святая гадзіна міласэрнасці. Запрашаю. У першую суботу у нас Фатімскі ружанец, звычайна, таксама запрашаю. О 18 гадзіне можна помолиться Фатімскі ружанец. Святая імша на гэтым тыдні у нас у касцёле панядзелак, аўторак і пятніцу ў 19, середа, чацвер у 9 і у 9 у суботу у 9:19 і недзелю, як заўсёды. Узгадваю, што з 1 числа, то есть 1 мая, распачынаецца набажэнства маёвае. Набажэнства маёвае будзе так 18:30 звычайна. Вось і пастараемся, каб было выставленне Найсвяцейшага сакраменту. І літанія звычайна спявае. Я прашу арганістаў, можа, як-небудзь дагаворымся, узгоднім гэтую справу, каб ось так, як неяк это было, ну, набажэнства маёвае. Таксама запрашаю дзетак на набажэнства маёвае. Гэта вельмі прыгожы час, і час на працягу года у гісторыі і ввогуле ў жыцці не толькі парафіяльнай супольнасці, але касцёла каталіцкага. Так, это так. Я звяртаюся да бацькоў, чые дзеці ідуць да першай святой камуніі 10 мая. 1 мая уборка ў касцёле будзе, прашу аднесціся сур'ёзна. 10 мая першая святая камунія, затым белы тыдзень. 17 мая гадавіна мінулагодняй першай святой камуніі. Сестра Вольга запрашае да ўдзелу ўсіх дзетак, якія прымаюць першую святую камунію, прымалі святую камунію 25 годзе іх бацькоў. У вашай групе ўжо ёсць інфармацыя. Паведаміце сястры, калі ласка, пра вашыя планы.
26 красавіка па 6 жніўня, як я ўжо сказаў, гэта акцыя «Дар сэрца» ад сённяшняга да 6. З 15 па 17 мая ў касцёле ў Нясвіжы пройдуць рэкалекцыі цвярозасці. На дошцы аб'яў можна азнаёміцца з праграмай гэтых рэкалекцый. Я вельмі дзякую вам за ваши ахвяраванні на патрэбы касцёла, на тыя працы, якія ў нас вядуцца пры касцёле. Я таксама там, так, видите, якраз сёння ў гэты дзень саўпала. Мы аддалі ў ремонт наш мікрааўтобус, знаеце, стараліся без такіх вялікіх ремонтаў ездзіць доўгі час. Уже столькі гадоў, сколькі я тут, уже гадоў 7-6, гэты мікрааўтобус у нас. Вось, дапамагае нам шмат і пры нашых патрэбах, вось, і дзесьці трэба паехаць, і гэта, вось, заўсёды і звязаныя справы з будоваю, не трэба заказваць аўтобуса, і не трэба заказваць, каб перавезці тую ці іншую справу. Але гэты мікрааўтобус патрабуе зараз такого добрага капітальнага ремонту. Асабліва пачалі так троху гнісці, як кажуць, ржавець нас сам мікрааўтобус, поэтому трэба перафарбаваць тыя ўсе ржаўшчыны, якія ёсць там, даволі такія моцныя, значныя. Уся цана гэтага мерапрыемства каля 9 000 рублёў. І, хто можа, калі ласка, я вас вельмі прашу тоже дапамагчы гэта ўсё. Я буду старацца таксама нейкім чынам сродкі знайсці, каб яго адрамантаваць. Дзякуй шчырая. У ларку ёсць часопіс «Наша вера», купляйце, калі ласка. У суботу 2 мая з нагоды малітоўнай падрыхтоўкі да прысвячэння мінска-магілёўскай мітраполіі найдаражэйшай крыві Пана наша Ісуса Хрыста і удзячнасці за 35 гадоў аднаўлення структураў каталіцкага касцёла ў Беларусі, у нацыянальным санктуарыі Марыі ў Буцлаве збяруцца прадстаўнікі розных рэлігійных рухаў і супольнасцяў Беларусі. Рухаў і супольнасцяў Беларусі, гэта і розных, так, это, калі ласка, хто жадае, можна наведаць. Это можа хто з жывога ружанца, напрыклад, хоча, з Маткі Божай у малітве, Маці ў малітве, і іншыя так малітоўныя групы, хто хоча паехаць, калі ласка. Пасля абеду з 13:45 до 16 для дзяцей прадугледжана асобная праграма «Сад святого Францішка». Гэта там, як дзеці паедуць, хто хоча паехаць. Так, і запрашаю ўсіх жадаючых, асабліва дзяцей і моладзь, у парафіяльны хор. Рэпетыцыя адбываецца ў суботы о 18 гадзіне. Вось гэта ўсе аб'явы. Зараз прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях спавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях спавления покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал печеный оборонца, нам шлях спавления покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугів Твоїх
які побожним євангельським життям і відданим служенням поширали серед братов і сестер познання ім'я Твого святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласки і хвали алтара слугу Твоєго айця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападка злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Амінь. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ти єсть маті, з мертвих повстав згодно з словом, а ти молі за нас Бога. Алілуя, алілуя. Тешься і радуйся в небі, за нас молися в потребі, кабы мы в небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя. Ничего не вижу. Ничего. Вообще ничего не вижу. Ничего не вижу. Только все